Мертвыя душы. І гэта не жарт. У Белкаапсаюзе, на тым самым прадпрыемстве, дзе сёння працуе больш за 30 тысяч чалавек, і колькасць гандлёвых кропак параўнальная з еўраоптам, ён, у адрозненне ад еўраопта, які вельмі фінансава паспяховае прыватнае прадпрыемства, гэты наш Белкаапсаюз пастаянна жарэ вашыя грошы і патрабуе асабістай увагі Лукашэнкі дзеля выхаду з няспыннага крызісу. І менавіта на гэтым прадпрыемстве знайшліся новыя Чычыкавы і скемелі, што можна скупляць прадукцыю насельніцтва і ў фермераў, а потым прадаваць яе Белкаапсаюзу пад выглядам закупак у насельніцтва. Але дзейнасць набыла такія памеры, што фіктыўных грамадзянаў спатрэбілася шмат. І, нячысты падбіў. У спісах тых, хто нібыта здаваў садавіну і гародніну на нарыхтоўчыя пункты, з'явіліся і непаўнагадовыя, і грамадзяне, якім даўным-даўно ўжо не да садавіны ці гародніны, бо яны на могілках. Прагналі праз такую схему 10 мільёнаў рублёў. І хтосьці ж недзе цяпер купляе яблыкі ці моркву, вырашаныя і пастаўленыя нябожчыкам. Жудасна неяк, праўда? Апошнія дні наогул былі ўраджайныя, не на збожжа. Вось інфармацыя пра тое, што неназваны дырэктар дзяржпрадпрыемства набраў хабараў на 200 тысяч рублёў і ў тым ліку 2 аўтамабілямі Audi. А крыху раней было заяўлена аб раскрыцці карупцыйнай схемы на 800 тысяч рублёў. Затрыманыя 44 удзельнікі. Завялі 45 крымінальных справаў. 44, 45. Чамусьці лічбы не сыходзяцца. А крыху раней яшчэ 12 справаў у будаўніцтве. І гэтак далей, далей, далей. Вам не здаецца, што нешта тут не так? Калі 32 гады ідзе бітва з карупцыяй, а яна меней не робіцца, то, можа, бітва не вельмі напружаная. І нават страшна падумаць, мо яны спецыяльна, ствараюць такую сістэму пад уласным кіраўніцтвам, а карупцыя ў нас, ясная рэч, пачынаецца з самой сям'і Лукашэнкі. І вось ствараюць яны сістэму, проста каб лягчэй было кіраваць гэтымі самымі чыноўнікамі, бо на кожнага ляжыць шэрая папачка. Хоць, канешне, гісторыя з мёртвымі душамі – гэта нейкае асобнае дасягненне. Я б людзей узнагародзіў за выдумку, а потым ўсё роўна пасадзіў бы. Чарговае, інавацыйнае, інвестыцыйнае, інтэлектуальнае. Якое б яшчэ слова на «і» падабраць? Увогуле, чарговае дзівоснае рашэнне Лукашэнкі. І гэтым разам вашыя грошы ідуць смілавіцкай валяльна-лямцавай фабрыцы. 17 мільёнаў рублёў з дзяржаўнага інавацыйнага фонду. Вось, падкажыце мне, што такога сучаснага, інавацыйнага трэба укараніць на цэлы 17 мільёнаў дзеля вытворчасці валёнак? Я, шчыра кажучы, нават цяжка уяўляю. Гэта маленькая фабрыка, якая робіць класічную прадукцыю. Добра ці кепска я не ведаю, не карыстаюся. А апошнія фінансавыя паказнікі, якія былі ў адкрытым доступе, казалі пра страты. Дык навошта ж мы спрабуем зберагчы гэты народны промысел? Тым больш, што валёнкі на гэтым месцы валялі яшчэ 400 гадоў таму. Дакладна трэба за 17 мільёнаў рублёў. Глядзіце, каб пасля засваення сродкаў вашых дзяцей не абавязалі ў школу прыходзіць у смілавіцкіх валёнках. Чаго добрага уключаць у абавязковы рэестр. Але зрэшты, што ж я сам рашэнне падказваю? Не слухайце мяне. Добрыя будуць валёнкі, інавацыйныя. Пойдуць, на экспарт. У Зімбабве, М'янму, Інданезію. Жудасная карціна.